Вітаю вас, шановныя сябры! Вы на канале, дзе вывучаецца ваенная гісторыя беларускага народа. І з вами Віталь Чырвінскі. Выбачаюся за працяглую паузу, былі пэўныя абставіны. Дзякуй, што працягваеце падтрымліваць гэты важны для беларусаў праект. Рушым наперад. Мінулым разам герой нашай лекцыі размовы быў вялікі гетман літоўскі Януш Радзівіл. Вельмі цікавая асоба з пакручастым і трагічным лёсам. Военачальнік, які да апошняга бараніў ад ворага сваю айчыну, вялікае княства, літоўскае. Бараніў падчас 13-гадовай вайны маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай. Пра гэту вайну была цэлая серыя змястоўных ролікаў. Паглядзіце, хто прапусціў. Адной з перадумоваў той вайны, якая проста ўшчэнт знявечыла наш край, было казацка-сялянскае паўстанне Богдана Хмельніцкага, калі землі Літвы Беларусі ахапіла полымя грамадзянскай бойні, уцягнуўшы ў свой віхур усе групы насельніцтва. Падчас той самай казацка-сялянскай вайны і адбыліся дзве знакавыя для беларускай, а таксама украінскай гісторыі бітвы, у якіх гетман літоўскі Януш Радзівіл праявіў свой вайсковы талент. Але аб усім па парадку. Пачынаем з традыцыйнага тэста для эрудытаў пад назвай «Хто хоча стаць свядомым беларусам?». Ну што, разамнем свае глузды? Увага! Пытанне. Што зрабілі ў Беларусі ў памяць пра бітву пад Лоевам 1649 года? А. Саткалі габелен. Б. Намалявалі фрэскі ў храме. С. Усталявалі памятны знак у Лоеве. Д. Выбілі памятны медаль. Падумалі, пакумекалі, памазгавалі, пакапаліся ў галаве. Абралі свой варыянт, а правільны ён ці не, даведайцеся напрыканцы гэтай лекцыі размовы. Працягваем. Лета 1649 года. Мінуў год з пачатку казацкага паўстання, якое перарасло ў вялікую казацка-сялянскую вайну. Пакуль буксуе план украінскага гетмана і яго казацкай старшыны па стварэнню сваёй дзяржавы, у межы якой плануецца ўключыць і тэрыторыі паўднёва-ўсходняй Беларусі, як мінімум Падняпроўе і Палессі. Адным з галоўных тормазаў, прычынаў буксавання плану Хмельніцкага, з'яўляецца польны гетман літоўскі Януш Радзівіл, які з жорсткай рукой ратуе вялікае княства літоўскае ад развалу, задушыўшы тут паўстанскі рух і выціснуўшы украінскіх казакоў з Літвы, Беларусі. Лета 1649 года. Падзеі, якія ў гэты час адбываюцца на Дняпры пад Лоевам, не пакідаюць сумненняў. Без вырашальнай буйной бітвы, якая мусіць расставіць усе кропкі над «і», не абыдзецца. Але аб усім па парадку. Напярэдадні бітвы. Януш Радзівіл рыхтуецца да паходу ў глыб Украіны. На гэтым настойвае і кароль Рэчы Паспалітай, які дасылае лісты польнаму гетману літоўскаму з патрабаваннямі неадкладна рушыць на Кіеў. Ва Ўкраіне Радзівіл мусіць дзейнічаць ва ўзаемадзеянні з кароннымі польскімі сіламі. Самы кароткі і зручны шлях для векалітоўскага войска праз так званую Лоеўскую браму, пераправу цераз Дняпро каля Лоева. Але польны гетман літоўскі не спяшаецца бяздумна выконваць загад караля, бо ў тыле могуць застацца значныя сілы украінскіх казакоў, і вялікае княства літоўскае будзе пад пагрозай іх чарговага ўварвання. Казакоў трэба спачатку разбіць. Што тым часам робіць Богдан Хмельніцкі? Неадкладна накіроўвае пад Лоеў чарнігаўскі казацкі полк на чале з палкоўнікам Сцяпанам Пабадайлам, іншая версія прозвішча Падабайла, які спачатку захоплівае Лоеў, дзе спальвае замак і частку гарадскіх забудоў, затым пакідае мястэчка, гэта ж усё ж тэрыторыя вялікага княства літоўскага, перапраўляецца на левы бераг Дняпра, тут ужо Украіна, дзе становіцца ўмацаваным лагерам. Мясцовасць зручная для абароны. Правы фланг прыкрывае звілістая ў гэтым месцы рака Сож, што ўпадае ў Дняпро, які прыкрывае пазіцыі па фронту. У тыле, у луцы Сожа, цудоўнае месца для размяшчэння казацкага табару. Галоўная задача – перашкодзіць велікалітоўскаму войску або асобным яго падраздзяленням фарсіраваць Дняпро. На дапамогу Пабадайле рыхтуецца да выправы моцная сіла. Казацкае войска пад кіраўніцтвам бліжэйшага паплечніка Хмельніцкага Міхайла Крычэўскага. Пра гэту асобу сёння яшчэ не раз узгадаем. Пасля выканання бліжэйшай задачы разгром войска ВКЛ казацкая армія плануе рушыць ажно да Полацка і Вільні, узнімаючы паўстанскі рух па ўсёй Літве Беларусі.
Гэта пра непрыяцельскія планы. А зараз пра падзеі, якія адбываюцца напярэдадні бітвы. Першыя дні ліпеня 1649 года. То спякота, то моцныя праліўныя дажджы. Рэчыца, лагер великалітоўскага войска. Януш Радзівіл збірае звесткі аб праціўніку, аб казаках Хмельніцкага, каб прааналізаваць атрыманую інфармацыю і прыняць рашэнне, як дзейнічаць далей. Адначасова вырашае ўзнікшыя праблемы ўнутры свайго войска. Многія жаўнеры з-за нявыплаты заробку пагражаюць пакінуць службу. Дысцыпліна пакуль трымаецца на аўтарытэце польнага гетмана, які абяцае бліжэйшым часам усё вырашыць. 21 ліпеня 1649 года Януш Радзівіл, пакінуўшы ў Рэчыцы тысячны гарнізон, вядзе сваё войска пад Лоеў, дзе недалёка ад спаленага казакамі мястэчка плануе стаць палявым станам. Сілы бакоў. Спачатку пра камандны склад. У праціўніка самы галоўны военачальнік Міхайла Крычэўскі, уласнага герба, паходзіць з дробнага беларускага шляхецкага роду. Нарадзіўся ў вёсцы Крычаў на Берасцейшыне ў каталіцкай сям'і. Служыў у каронным войску, ваяваў са шведамі, узначальваў чыгірынскі казацкі полк рэестравых казакоў, дзе сотнікам быў Богдан Хмельніцкі. Пасябраваў са сваім падначаленым і нават стаў яго кумам. Паспяхова біўся супраць татар. У 1647 годзе садзейнічаў уцёкам з-за кратаў Богдана Хмельніцкага, якога абвінавацілі ў падрыхтоўцы паўстання і арыштавалі. Пасля бітвы пад Жоўтымі водамі сам трапіў у палон да крымскіх татар. Быў выратаваны Хмельніцкім, які выкупіў яго ажно за 4000 талераў. Перайшоў на бок паўстанцаў, перахрысціўся ў праваслаўе, змяніўшы імя на Міхайла. Хто стаў яго хросным бацькам? Богдан Хмельніцкі. Гэта было год таму назад. Цяпер Крычэўскі кіеўскі палкоўнік, мае баявы вопыт і высокія вайсковыя здольнасці, рашуча выступае супраць любых перамоваў з Рэччу Паспалітай. Яму падпарадкоўваюцца ўсе сілы гэтага рэгіёна. Хмельніцкі давярае яму як самому сабе. Іншыя казацкія камандзіры. Наказны чарнігаўскі палкоўнік Сцяпан Пабадайла. Да паўстання Хмельніцкага служыў у войску Рэчы Паспалітай, удзельнік Смаленскай вайны. Чарнобыльскі палкоўнік Міхайла Панкевіч, Паповіч, родам з Чарнобылю. Оўруцкі палкоўнік Ян Бруяк, са шляхты кіеўскага ваяводства. Брахінскі палкоўнік Рыгор Галота, брат наказнога гетмана Іллі Галота, які месяц таму назад загінуў у бітве пад Загаллем на Гомельшчыне. Камандзіры войска ВКЛ. На каманднай вяршыні польны гетман літоўскі Януш Радзівіл. Вялікі гетман літоўскі Януш Кішка ўжо цэлы год як моцна хварэе, таму Радзівіл і выконвае, у тым ліку і яго абавязкі па абароне дзяржавы ад ворага, як знешняга, так і ўнутранага. Пра асобу Януша Радзівіла мінулым разам была змястоўная лекцыя. У яго войску шмат камандзіраў, дасведчаных у вайсковай справе. Вось некаторыя з іх. Вайсковы стражнік літоўскі Рыгор Мірскі, гербу Бялыня, па веравызнанню кальвініст, пратэстант. Род вядзе ад беларускіх баяраў Браслаўскага павета, цяпер гэта Віцебшчына. Пасаду стражніка атрымаў за шматлікія вайсковыя заслугі. Адзін з самых вопытных і здольных военачальнікаў свайго часу. Не дзіва, паспеў нават паўдзельнічаць у вайне Рэчы Паспалітай супраць Швецыі 1600-1621 гадоў. Той самай вайне, падчас якой наш славуты гетман Ян Кароль Хаткевіч у бітве пад Кіргольмам разбіў моцнае шведскае войска. Вось тут. Спасылка на ролік пра тую знакамітую бітву. Рыгор Мірскі, акрамя шведаў, біўся супраць туркаў, маскоўцаў, казацка-сялянскіх аддзелаў падчас Хмельніччыны. Выдатна праводзіў рэйды ў глыб варожай тэрыторыі, здольны выкарыстоўваць усе віды зброі і арганізоўваць іх узаемадзеянне на полі боя. Двойчы быў у палоне. Апошні раз выкуплены за грошы, сабраныя ў Браслаўскім павеце. Стольнік літоўскі Вінцэнт Александр Корвін-Гасеўскі. З Воўчына, Берасцейскага павета. Зараз гэта вёска Камянецкага раёна Брэсцкай вобласці. Герба Слепаворан. Вайсковую службу пачаў год таму назад пад камандаваннем Януша Радзівіла. У студзені 1649 года падчас паходу на Тураў камандаваў правай калонай войска ВКЛ, удзельнічаў ва ўзяцці Пінска і Мазыра, аблозе Бабруйска. Пазней атрымае булаву польнага гетмана. Александр Гілярый Палубінскі. Герба Ястрабец зменены, старажытнага княжацкага роду Вялікага княства літоўскага, які паходзіў з берасцейскага ваяводства, а пачатак браў ад вялікага князя Альгерда, ротмістр гусарскай харугвы. Толькі-толькі распачынае свой баявы шлях, але мае высокія здольнасці. Пазней ён стане адным з самых аўтарытэтных камандзіраў велікалітоўскага войска, а Януш Радзівіл напіша пра яго.
меў вялікую ахвоту на службу дзеля айчыны і здольнасць да рыцарскай справы. Адам Гілярый Паўловіч Лукянскі з беларускай шляхты, герба «Прыяцель» зменены. У герб «Прыяцель» Паўловічамі Лукянскімі было дададзена яшчэ адно сэрца, таму і зменены. На жаль, не знайшоў адпаведную ілюстрацыю. Вайсковую службу Адам Гілярый пачынаў падчас вайны са Швецыяй за інфлянты, пабываў у шведскім палоне, змагаўся з асманамі пад мурамі Хаціна. За заслугі вялікім гетманам літоўскім Янам Каралем Хаткевічам прызначаны ротмістрам казацкай харугвы. Быў удзельнікам смаленскай вайны, ваяваў са шведамі ў інфлянтах, біўся з паўстаўшымі казакамі. І яшчэ адзін цікавы факт. У 1640 годзе на пахаванні вялікага гетмана літоўскага Крыштофа Радзівіла, бацькі Януша Радзівіла, Адам Паўловіч на жалобнай працэсіі нёс гетманскую булаву. Чым не прызнанне яго вайсковых заслуг перад айчынай? Самуэль Александр Камароўскі з беларускай шляхты, герба Даленга зменены, гусарскі ротмістр, мае баявы вопыт. Напэўна, адзін з найбольш адметных камандзіраў сярэдняга звяна, біўся з ворагам пад Смаленскам і пад Корсунем, дзейнічаў у аблозе крэпасці Белая, змагаўся з казацкімі паўстанцамі на Валыні. Сымон Ян Паўша з беларускай праваслаўнай шляхты мазырскага павета, герба Ляліва. Добра ведае мясцовасць, дзе мусяць адбыцца баявыя дзеянні, узначалівае казацкую харугву. Ротмістр татарскай харугвы Самуль Смольскі з беларуска-літоўскіх татараў, ветэран смаленскай вайны, дасведчаны камандзір, мае вопыт камандавання буйнымі вайсковымі групоўкамі. Акрамя камандзіраў мясцовага паходжання ў войску Януша Радзівіла нямала замежнікаў: палякі, немцы, ангельцы, шотландцы, ірландцы, прусакі. Колькасны склад. Па праціўніку дакладных звестак не захавалася, толькі прыблізныя лічбы. 4 палкі: кіеўскі, чарнобыльскі, оўруцкі і брагінскі. Дарэчы, некалькі слоў пра брагінскі полк. Брагін, цяпер горад Гомельскай вобласці, Беларусь, на момант казацка-сялянскай вайны ўваходзіць у склад кіеўскага ваяводства. Пэўную колькасць ваяроў брагінскага палка складаюць паказачаныя беларусы. Брагінцы, лоеўцы, праваслаўная шляхта, мяшчане, а больш за ўсё сяляне навакольных вёсак. Вось так мог выглядаць адзін з паказачаных сялянаў Палешукоў. Агульна пад камандай Крычэўскага ад 17,5 тысяч чалавек да 30 тысяч з улікам сялянаў, якія далучыліся да яго за апошні месяц. Гэта галоўныя сілы. Асобна ад іх знаходзіцца чарнігаўскі полк Пабадайлы, той самы, што спаліў Лоеўскі замак і стаў лагерам на левым беразе Дняпра. Там каля 6 тысяч казакоў. Плюсуем, да палкоў Міхайла Крычэўскага атрымліваем ад 23,5 тысяч до 36 тысяч чалавек. Значную колькасць у войску складае кавалерыя, ёсць падраздзяленні татар. Пяхоты не больш за чвэрць ад агульнай масы, артылерыі мала. У палку Пабадайлы 5 гармат, у Крычэўскага ўсяго 4 рулі. Пра наяўнасць артылерыі ў іншых казацкіх палках звестак не выяўлена. Войска Вялікага княства Літоўскага. У адрозненне ад запарожцаў тут захаваліся больш-менш дакладныя лічбы. Агульная колькасць 7301 чалавек, з іх прафесійных вайскоўцаў 4088. Войска складаецца з беларуска-літоўскай шляхты, а таксама еўрапейскіх наёмнікаў. У войску гусары, рэйтары, казакі, вершнікі ўзброеныя па-казацку, драгуны, нямецкая, венгерская і польская пяхота. Артылерыя каля 50 лёгкіх і цяжкіх гармат. Дарэчы, значную частку гарматаў прывезлі з Менску. Сустракаюцца звесткі пра 5 цяжкіх і 6 лёгкіх артылерыйскіх батарэяў. Варта адзначыць, што прыведзеныя лічбы зафіксаваныя на паперы, але на самой справе жывой сілы менш. Чаму? Існуе сярод камандзіраў войска ВКЛ завядзёнка завышаць колькасць так званых порцый. Камандзіры падраздзяленняў падаюць колькасць сваіх набраных па найму жаўнераў на патрэбы выплату жолду, порцый, але адзначаюць тую колькасць на 10, а то і болей адсоткаў вышэй за фактычны стан. Навошта? За кошт сляпых порцый заробку для няісных жаўнераў, для мёртвых душ, а атрымліваецца добрая надбаўка для афіцэраў. Такім чынам, калі прыпаведны ліст вызначае склад роты на 100 коней, то насамрэч у ёй можа налічвацца толькі 90 байцоў. Вось такая арыфметыка. Параўноўваем агульныя сілы бакоў. Нягледзячы на розныя пералічаныя вышэй нюансы, колькасная перавага відавочна на баку казацкага правадыра Міхайла Крычэўскага. Амаль у 3 разы. Ці дапаможа яму гэта ў бітве, паглядзім. Шмат што вырашаюць вайсковае майстэрства, тактыка вядзення боя, якасць зброі і ваенная удача. Пару словаў пра арганізацыю зброі напярэдадні бітвы. У войску Крычэўскага няма асобных палкоў конніцы і пяхоты, ўсё намяшана.
У залежнасці ад сітуацыі яго казакі могуць дзейнічаць як конна, так і пешу. Нягледзячы на шматлікасць кавалерыі, асабліва ў кіеўскім палку, асноўную ролю ў запарожскім войску ўсё ж мусіць адыгрываць пяхота, якая удала ваюе пад прыкрыццём абозу як у абароне, так і ў наступленні. На ўзбраенні гакаўніцы, смігаўніцы, стрэльбы з доўгай ролей, рушніцы, самапалы, пісталеты, шмат трафейных мушкетаў, захопленых пасля пераможных бітваў пад жоўтымі водамі, корсунем, піляўцамі. Апроч агняпальнай зброі, кожны казак можа мець шаблю, кароткую дзіду да 2 метраў, завостраную з абодвух бакоў, лук са стрэлами. Сяляне і мяшчане, якія перманентна далучаюцца да рэгулярнага казацкага войска, збольшага ўзброеныя косамі, пасаджанымі старчма, цапамі, віламі і паліцамі. Войска Радзівіла складаецца з паспалітага рушэння, павятовых харугваў, прыватных вайсковых фарміраванняў, наёмніцкіх надворных харугваў і наёмных аддзелаў. Пакуль яго войска кварцянае, утрымліваецца з 4-й часткі кварты чыстага даходу з уладанню, якія належаць каралю, ад кварты і назва. Пасля 1652 года кварцянае будзе заменена на кампутовае. Кампут, колькасць коней, жаўнераў, узбраення і, адпаведна, фінансы на ўтрыманне ўсяго пералічанага будзе цалкам залежаць ад рашэнняў сойма. Але гэта будзе праз 3 гады, а цяпер на вуліцы лета 1649 года. Гусары падчас боя мусяць шыхтавацца неглыбока, не больш за 3 шэрагаў. Атакуюць наўгалоп. Верхавы конь можа праскакаць імклівым алюрам толькі каля 100 метраў, таму атаку пачынаюць з тупой, потым пераходзіць на трушок, каб у вырашальны момант перайсці ў галоп, набіраючы максімальную хуткасць. Для гусараў галоўная зброя падчас атакі 5-метровая дзіда, дрэўца, пустая ўсярэдзіне з прымацаваным сцяжком. У кожнай харугве аднолькавыя сцяжкі, але розных колераў. Дзіда знаходзіцца ў скураным дзяржальні, якой вісіць на пасе, зачэпленым за пярэднюю луку седла. Удар наносіцца, як правіла, на поўным скаку і настолькі моцны, што прабівае наскрозь даспехі. Дзіда пры ўдары крышыцца, таму на вазах вязуць запасныя. У гусараў, акрамя дзідаў, шаблі, палашы, пісталеты, стрэльбы, рушніцы, ахоўнае ўзбраенне, сталёвыя даспехі, шчакі на галовах, ёсць і знакамітыя прымацаваныя да спіны крылы, пёры і іншыя здобы дзеля велічы, каб спалохаць непрыяцеля. Ну, хоць без іх у баі ваяваць і значна лягчэй, але ж традыцыя і прыгожа. Рэйтары, вершнікі ўзброенай агняпальнай зброі мусяць атакаваць у свабодным страі з водступамі на корпус каня. Зрабіўшы 2 залпы з пісталетаў, разварочваць каня на месцы. У дадатак маюць халодную зброю, шаблі, рапіры, шпагі. Казацкія і татарскія харугвы, лёгкая конніца, на добрых конях, забяспечаныя панцырам, місюркай, нарукаўнікам з бандалетамі, пісталетам. На ўзбраенні пяцігорцаў звычайна кароткія дзіды, рагаціны. Нямецкая пяхота, арганізаваная ў роты і палкі, мае на ўзбраенні мушкеты, шаблі і коп'і дзіды даўжынёй 4,5 метры. Асноўны строй падчас боя складае 6 шэрагаў, кап'ёўшчыкі 1/3 ад агульнага складу падраздзялення ў цэнтры, мушкецёры на флангах. Страляюць непрыяцель, выкарыстоўваючы так званы контрамарш ці няспынны агонь асобнымі падраздзяленнямі. На ўзбраенні пяхоты нацыянальнага набору называюць яе па-рознаму: польская, літоўская, венгерская, але сутнасць адна. Дык вось, гэта пяхота ў харугвах па 100 чалавек узброена кнотавымі мушкетамі, рушніцамі, шаблямі і дзідамі. Да бою шыхтуюцца звычайна ў 10 шэрагаў. Першы ўтвараюць дзесятнікі з дзідамі, далей стралкі. Агонь вядуць па чарзе. Першы шэраг пры стрэле становіцца на калена, наступны дае залп над іх галовамі. Гэты тып пяхоты адзначаецца высокай баяздольнасцю, дзякуючы сваёй рухавасці і агнявой моцы. Драгуны. Конная пяхота, коні ім служыць для хуткага перамяшчэння, а на поле бою ваююць пешу. Дарэчы, маюць вялікую папулярнасць у велікалітоўскім войску. Узброеныя рапірамі, палашамі, што вісяць на шырокіх перавязях праз плячо, пісталетамі і аркебузамі. Ну, вось такі расклад сілаў. Рушым на поле сечы. Месца і ход бітвы. Пара важных удакладненняў. Па-першае, на знакамітай гравюры, прысвечанай Лоеўскай бітве 1649 года, рэчка, якая апынецца падчас сечы ў цэнтры падзей, названая Лоеўкай. Аўтар гэтага плана, Крыштоф Эгерт, пазначыў яе пад літарай Q. Насамрэч, па меркаванні вядомага беларускага даследчыка Лоеўскага краю Мікалая Анісаўца, гэта рачулка мела назву Вітач. Рака Лоеўка ў той час таксама існавала, але працякала ў іншым месцы, праз Лоеў, і была зусім невялікіх памераў, як ручай. Па-другое, прадстаўленая гравюра зроблена без уліку стандартаў картаграфіі. У мінулых лекцыях мы ўжо неаднойчы сутыкаліся з падобнай праблемай. Дык вось, на карце ракурс мясцовасці адносна бакоў гарызонту павінен быць такі. Уверсе поўнач, унізе поўдзень, направа ўсход, налева захад. На гэтай гравюры, як бачым, усё інакш.
Вось так тыя мясціны выглядаюць на схеме Лоеўскай бітвы, размешчанай у адным з атласаў гісторыі Беларусі. Параўналі? А тут ужо Лоеў сучасны, і гэта Google мапа. Шмат што новага за апошнія 375 гадоў. Вырас горад і лясы вакол яго, некаторыя рэчкі падсохлі. А вось мяжа з Украінай амаль такая, як была ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Туды зараз і вяртаемся. 21 ліпеня 1649 года. Януш Радзівіл прыбывае пад Лоеў. Праведзена рэкагнасцыроўка. Выяўлены лагер праціўніка, размешчаны ў луцы ракі Сож. Гэта полк казакоў Пабадайлы. Подступы да лагера прыкрыты з трох бакоў ракой, а спераду некалькімі шэрагамі табарных вазоў, а таксама выкапаным перад імі ровам. Уздоўж левага берага Дняпра, упадзення у яго ракі Сож на поўдзень амаль да самой пераправы цераз Дняпро цягнуцца насыпаныя земляныя шанцы. Тыл гэтых пазіцый прыкрыты густым лесам, хмызняком і балотам. Умацаванні ўздоўж берага дазваляюць кантраляваць значны адрэзак Дняпра, які наскрозь прастрэльваецца казацкімі самапаламі і гарматамі. Радзівіл праводзіць вайсковую раду. Вырашана, што асобны полк, складзены з нямецкай і літоўскай пяхоты пад камандаваннем Вінцэнта Гасеўскага, мусіць высадзіцца на правым беразе Дняпра, каля самога вусця ракі Сож. Захапіць плацдарм, паспець насыпаць там моцныя шанцы, якія дазволяць прыкрыць пераправу астатняга велікалітоўскага войска на другі бок ракі. Рашэнне прынятае за справу. За 2 дні пяхотнікі Гасеўскага робяць на лодках драўляныя заслоны ад куль і стрэлаў, так званыя гуляй-гарадкі. Для дэсанта нарыхтаваны запас рыдлёвак і матыкаў. Капаць на другім беразе прыйдзецца многа. Велікалітоўскае войска, якое падцягваецца на месца будучай бітвы, становіцца палком пры лесе. Часовы лагер. Насупраць казацкіх пазіцый працягваюць рыхтаваць умацаванні. Кожная рота пяхоты вылучае аддзел жаўнераў, якія плятуць з лазняку шанцавыя кашы, каб на пазіцыях напоўніць іх зямлёй. Пад самым берагам Дняпра імкліва абсталююцца пазіцыі для гармат. Надыходзіць прызначаны час. У бок праціўніка б'юць 3 гарматнымі залпамі. Гэта каманда рачному дэсанту для пачатку руху. Але не ўсё задуманае атрымліваецца. Байдакі з пяхотай спазняюцца. Вельмі складаны адрэзак Дняпра. Толькі бліжэй да вечара з'яўляюцца на месцы, аб чым залпам мушкетаў дасылаюць сігнал. Па загаду Радзівіла харугу велікалітоўскага войска займаюць пазіцыі на беразе, каб агнём патрымаць дзеянні дэсанта, які высаджваецца ля вусця Сожу, надтыкнуўшыся адразу на казацкія засады. Лес, дзе ідзе жорсткі бой, ахутвае чорная хмара парахавога дыму. Чуюцца гукі рукапашных сутычак. Больш прафесійныя падрыхтаваныя дэсантнікі-пехацінцы, засыпаючы праціўніка градам куляў, выціскаюць казакоў з лесу і адкідаюць іх да ракі Сож, дзе тыя садзяцца на падрыхтаваныя раней лодкі і перапраўляюцца на другі бераг. Частка запарожцаў застаецца абараняць пазіцыі на левым беразе Сожа, а частка вяртаецца ў лагер Пабадайлы. Плацдарм захоплены, але згублена шмат часу, знік элемент нечаканасці, каб на плячах уцякаючых уварвацца ў лагер праціўніка. Пяхота Гасеўскага кідаецца насыпаць шанцы ад Сожу да Дняпра. Частка пехацінцаў працягвае абстрэльваць варожыя акопы. Бой цягнецца да самай ночы, тады і спыняецца стральба. Але для значнай часткі літоўскай пяхоты не да адпачынку. Усю ноч узмацняюцца пазіцыі, галоўныя падзеі наперадзе. Нагадаю, што лагер велікалітоўскага войска часовы, каля самога лесу, без значных умацаванняў, расстаўленыя колам вазы, а ўнутры разбіты намёты. 24 ліпеня 1649 года Радзівіл праводзіць чарговую вайсковую раду. Франтальная атака добраўмацаваных пазіцый Пабадайлы праз Дняпро адмяняецца. У гэтым месцы моцная плынь, цяжка высаджвацца з лодак, будуць неапраўдана буйныя страты. Плюс пяхота стомлена начнымі землянымі працамі. Вырашана атакаваць казацкі лагер з тылу. Рыхтуецца новы дэсант. Гэтым разам пад камандаваннем Тызенгауза. Задача скіравацца ўніз па Дняпры, пераправіцца на 20 лодках на 2 мілі ніжэй Лоева і атакаваць праціўніка. Лодкі будуць патаемна дастаўлены па лясной дарозе на вазах. У гэты час астатняя частка літоўскага войска мусіць праводзіць манеўры, каб адцягваць увагу ворага. Насупраць казацкіх пазіцый згрупуюцца некалькі байдакоў для імітацыі франтальнага удару. З боку Сожу актыўныя дзеянні правядуць падраздзяленне нямецкай пяхоты. У дадатак агонь па пазіцыях праціўніка адкрые артылерыйская батарэя ў Лоеве. Мусіць працягваць напружваць праціўніка і дэсантнікі Гасеўскага, тыя, што захапілі плацдарм і замацаваліся. Да слова, Радзівіл паклапаціўся, каб на той бераг пераправілі правіянт. Вайна вайной, а абед па распарадку. 25 ліпеня. Пасля ранішняга набажэнства палявы гетман загадвае распачаць падрыхтоўку да ажыццяўлення прынятага плану. Новы план зацверджаны, але ж Януш Радзівіл усё яшчэ чакае звестак ад сваёй коннай разведкі, адпраўленай ім пад Мазыр.
На чале з вопытным Сымонам Паўшам, які паходзіць з гэтых самых краёў, з мазырскай праваслаўнай шляхты. Пакуль Радзівіл нічога не ведае пра паход Міхайла Крычэўскага, які тым часам незаўважна для свайго праціўніка імкліва набліжаецца да рэчыцы, набліжаецца на чале вялікага казацкага войска. 26 ліпеня. У лагер Радзівіла нарэшце вяртаецца разведка з захопленымі языкамі, якія ўжо паспелі пераправіцца цераз Прыпяць, каля Бабіча. Неўзабаве з'яўляецца пасланец з рэчыцы з інфармацыяй, што казакі вялікаю сілаю ідуць проста на рэчыцу. Вось дык паварот. Радзівіл мяняе папярэдні план. Ён неадкладна выпраўляе да рэчыцы конны раз'езд Адама Паўловіча, 860 коннікаў, казакоў, рэйтараў і драгунаў з задачай падмацаваць гарнізон крэпасці, плюс дапоўніць свае сілы некалькімі павятовымі харугвамі. 27 ліпеня. Польны гетман ізноў склікае вайсковую раду. Вырашана для большай бяспекі войска разбіць абарончы лагер. Месца вызначае сам гетман. Вось яно, на гравюры, на невялікім узвышшы на захад ад мястэчка Лояў на рацэ Вітач, якая ўпадае ў Дняпро. Януш Радзівіл уласнаручна распрацоўвае план умацавання лагеру, а затым асабіста кантралюе інжынерныя працы. Тым часам у рэчыцы, там, дзе Радзівіл пакінуў тысячны гарнізон, з жахам, але ж і з гатоўнасцю біцца чакаюць набліжэння вялікага казацкага войска. Да гарнізона далучыліся харугвы паспалітага рушэння, а таксама мабілізаваная свабодная чэлядзь. Камандзір рэчыцкай залогі ротмістр Шварцгоф, убачыўшы на гарызонце рух пэўнай вайсковай сілы, не памятаючы на гэты выпадак загад Радзівіла пры з'яўленні варожых харугваў, паліць, каб не дасталіся ворагу ўсе прадмесці горада і пачынае рыхтавацца адбіваць штурм. Але на радасць абаронцаў замест казацкіх аддзелаў пад мурамі рэчыцы з'яўляецца харугва Адама Паўловіча. Сілы аб'ядноўваюцца, шмат кавалерый, таму велікалітоўскія камандзіры, чакаючы атакі праціўніка, выводзяць большасць сваіх сіл у поле, не ставяць іх у справе. Гэта значыць у баявым парадку. Стаяць, чакаюць, але вораг так і не з'яўляецца. Пазней давяду, што ў гэты самы час робіць войска Крычэўскага, а пакуль хутка вяртаемся пад Лояў у лагер Януша Радзівіла. 28 ліпеня. Ідзе мітуслівае згортванне часовага палявога лагера, каб заняць новае, больш выгоднае месца. Згортванне ідзе не без праблемаў, некаторых жаўнераў немагчыма пабудзіць. Стомлены да краю, але ж трэба выконваць загад. Паўсюль адчуваецца набліжэнне вырашальнай сечы. Пра ворага так і няма дакладных звестак, а тыя, што тычыліся наступлення казакоў на рэчыцу, не пацвердзіліся. Але ж якія планы ў праціўніка? Вядома, што ўжо пераправіўся праз Прыпяць і, напэўна, у Брагіне прасыхае, або недзе пад Брагінам засеў. Польны гетман дасылае ў дазор новую групоўку, каля 1000 чалавек, гэтым разам на чале з паручнікам Самулем Камароўскім. Дасылае ў накірунку Брагіна. Камароўскі атрымлівае загад, калі сілы ворага будуць не надта шматлікімі, паспрабаваць з непрыяцелем шчасця, гэта значыць даць яму бой. У гэты ж час да Адама Паўловіча, таго, што зараз у рэчыцы, адпраўлены ганец з загадам рушыць праз загалля пад Брагін. Мо атрымаецца зайсці праціўніку ў тыл. Януш Радзівіл спадзяецца, што такім чынам Камароўскі, які атакуе казакоў пад Брагінам, уцягне іх у бой і адкіне на харугву Паўловіча, які падойдзе з поўдня. Слушная ідэя. Велікалітоўскае войска падзелена на 4 часткі, якія дзейнічаюць паасобку. Пяхотная дэсантная групоўка Вінцэнта Гасеўскага, буйныя конныя раз'езды Паўловіча і Камароўскага, таксама харугвы, якія засталіся ў распараджэнні самога польнага гетмана, які мае ўжо новыя планы. Ці спраўдзіцца яны? Паглядзім. Што тым часам робіць Міхайла Крычэўскі? Пасля 600-кіламетровага пераходу спыняе сваё войска ў 10 кіламетрах ад рэчыцы. Атрымлівае звесткі пра тое, што з літоўскага лагера пад Лоевам выпраўлены ў розныя бакі 2 вялікія атрады і вырашае выкарыстаць часовае аслабленне сілаў Радзівіла, ударыўшы па ягоным лагеры пад Лоевам. Вялізнае казацкае войска разам з абозам уваходзіць у Палескую пушчу і, дзякуючы мясцовым праваднікам, знікае з усіх тагачасных радараў. Паспяхова, цудам абмінаючы раз'езды велікалітоўскага войска, рушыць па вызначанаму маршруту па дарозе, авалодаўшы горадам Холміч, дзе Януш Радзівіл, ідучы на Лояў, некалькі дзён таму назад пакінуў вялікі лазарэт з хворымі і параненымі свайго войска пад абаронай ротмістра Сакалоўскага, сотні жаўнераў. Крычэўскі праз здраду мяшчанаў Холмічы захоплівае горад, высякае сотню абаронцаў, знішчае лазарэт, забівае параненых і хворых, але робіць памылку.
раскрывае, дзе знаходзяцца ягоныя сілы. Некалькі ацалелых літоўскіх жаўнераў здолеваюць уцячы і 30 ліпеня а 8 гадзіне раніцы з'яўляюцца ў лагер Януша Радзівіла. Ну, чым не шахматная партыя двух гросмайстраў? Бітва яшчэ не пачалася, а столькі нечаканых хадоў зроблена. Вельмі цікавая гульня атрымліваецца. Пакуль польны гетман літоўскі шукаў ворага пад Брагіным, казакі раптам выяўляюцца ў тыле яго войска з боку Рэчыцы. Рашэнне мусіць прымацца неадкладна. Радзівіл, не марнуючы час, накіроўвае адразу некалькі смелых літоўскіх татараў на спрытных конях да Паўловіча і Камароўскага з загадам, як мага хутчэй вяртацца пад Лоеў са сваімі раз'ездамі. Як выявіцца пазней, гэты крок самым непасрэдным чынам перадвызначыць хаду лоеўскай бітвы. Будзе і шах, будзе і мат. Пазней. 30 ліпеня. Набліжаецца вечар. У новым лагеры велікалітоўскага войска неспакойна чакаюць хуткага падыходу казацкіх палкоў. З пехам дасыпаюцца лагерныя валы, у Вагенбург закатваюцца гарматы, знятыя з пазіцый на правым беразе Дняпра. Яны размяшчаюцца фронтам на поўнач у накірунку Рэчыцы. Вяртаецца пад каманду Януша Радзівіла і Вінцэнт Гасеўскі разам з некалькімі падраздзяленнямі пяхоты. Частка былога дэсанта застаецца на абсталяваных пазіцыях ля вусця Сожа на левым беразе Дняпра пад камандаваннем нямецкага палкоўніка Аттенгаузена. Да раніцы 31 ліпеня войска ВКЛ у баявой гатоўнасці адбіць начную атаку праціўніка. З поўначы. Вельмі зручны для казакоў напрамак. Але ж Крычэўскі з'яўляецца там, дзе яго не чакаюць. Казацкі палкоўнік не ідзе наўпрост уздоўж Дняпра да Лоева, а замест гэтага паскораным маршам абыходзіць велікалітоўскі лагер. Паспяхова абмінуўшы непрыяцельскія дазоры, незаўважна падыходзіць з боку Брагіна і становіцца ў лесе на поўдзень ад Лоева. У гэтым Крычэўскаму дапамагаюць мясцовыя сяляне, стараннем якіх ён і пазбягае сутыкнення з раз'ездам і дазорамі літвінаў. Выйграе некаторы час, дазволіўшы свайму войску невялікі адпачынак перад бітвай. Войску, якое прайшло больш за 6 сотняў кіламетраў па няпростых, у тым ліку і лясных дарогах, патрэбна аднавіць сілы. На досвідку Міхайло Крычэўскі выязджае на рэкагнасцыроўку, а па вяртанні праводзіць вайсковую раду з камандзірамі палкоў, дзе пераконвае тых, што эфект нечаканасці ўдару павінен прынесці поспех. Таму не варта чакаць казацкі абоз з гарматамі і тысячным атрадам пяхоты, якія пакуль затрымліваюцца ў дарозе. Трэба дзейнічаць неадкладна. Да палкоўніка Бабадайла адпраўлены ганцы з загадам выступіць супраць Радзівіла, каб падцягнуць частку яго сілаў. Лагічна. Аднак казакам Бабадайлы, каб уступіць у бой, трэба спачатку фарсіраваць Дняпро, а гэта няпростая задача. Паглядзім, як яны з гэтым справяцца. Няпроста будзе і палкам Крычэўскага. Пасля правядзення выведкі высвятляецца, што атакаваць лагер велікалітоўскага войска магчыма толькі пасля фарсіравання малой, але запалочанай рэчкі Вітач, якая раздзяляе лагеры праціўнікаў. Адзіная дарога вядзе праз вузкую грэблю са спаленым млынам, якой спярша яшчэ трэба авалодаць. Бой за грэблю і стане першай фазай бітвы, якая вось-вось пачнецца. Прасочым ход яе падзей, кульмінацыя ўжо блізка. 31 ліпеня 1649 года. На світанні Януш Радзівіл аглядае ўмацаванне лагера, які ўжо адточаны 4 шэрагамі вазоў, звязаных ланцугамі. Нешта не чуваць руху на поўначы, дзе неўзабаве мусіць з'явіцца запарожскае войска. 9 гадзіна раніцы. Вось, нарэшце, у далечыні паступова нарастае шум. Але ж ён ідзе з поўдня, раптам з навакольных лясоў з боку грэблі выцякае конная лавіна шматтысячнага казацкага войска. Па ўспамінах Януша Радзівіла ў лісце да караля з вялікім шумам і воклічам, да якіх і зазвычай татарскія галасы гала-гала дадаваліся. Напэўна, што татарскія ваяры, якія маглі быць сярод запарожцаў, крычалі «Алла», што значыць «Бог». Цалкам магчыма, што гэта быў баявы кліч і саміх казакоў. Неспадзявана гэта віхура такою процьмаю наступіла, што як вока бачыць магло, навакольныя палі былі запоўненыя ўзброеным людам. Будзе пазней узгадваць адзін з відавочцаў. Бітва пачалася. У казакоў дзейнічаць, як звычайна шырокай лавай, не атрымліваецца. Фронт наступу вельмі вузкі, таму казацкія сотні шыхтуюцца глыбока і большасць не можа непасрэдна ўдзельнічаць у баі. Першымі ўдар прымаюць на сябе 400 літоўскіх пяхотнікаў, роты Януша Юшкевіча і Пятра Падлецкага. Залп літоўскіх мушкетаў накрывае казацкія шэрагі смяротным агнём. Пехацінцы цэляць у коней, разам з якімі на зямлю падаюць вершнікі. Тыя, хто ацалеў, спрабуюць адступіць, але ззаду на іх насядаюць чарговыя казацкія сотні. Запарожцы перагрупоўваюць свае сілы. Многія спешваюцца, спрабуюць замацавацца, акапваюцца, рыдлёўкі былі пры сёдлах.
Аднак літоўская пяхота пасля перазарадкі мушкетаў кідаецца ў контратаку і выбівае казакоў з-перад поля. Элемент нечаканасці з боку праціўніка страчаны. Перадавыя казацкія сотні, якія мусілі сваім рашучым наступам прадвызначыць перамогу, так і не прабіваюцца да грэблі. Тым часам у Вагенбургу великалітоўскае войска імкліва перакочваюць гарматы з паўночнага напрамку на паўднёвы. Януш Радзівіл кідае ў бок сваю найлепшую узброеную па-казацку харугву. Колькасна саступае праціўніку ў дзесяткі разоў, але здолевае адкінуць запарожцаў яшчэ далей ад грэблі. У наступ на правае крыло казакоў цяпер рушаць гусарскія харугвы паручніка Паўла Невяроўскага. Адбываецца сустрэчны бой, адзін з самых складаных відаў баявых дзеянняў. Характарызуецца нявызначанасцю тактычнай абстаноўкі, багаццем выпадковасцяў, высокім дынамізмам развіцця сітуацыі. Галоўнымі фактарамі поспеху ў сустрэчным баі з'яўляюцца дзеянні камандзіраў, якія мусяць прымаць правільныя рашэнні максімальна хутка ў зменлівай абстаноўцы. Як бачым, камандзіры великалітоўскага войска не падводзяць. На правым фланзе на чале казацкіх і драгунскіх харугваў б'ецца Вінцэнт Гасеўскі. Сітуацыя на полі боя змяняецца вельмі імкліва. Усё адбываецца надзвычай хутка і дынамічна. Запорожцы сустракаюць атаку літоўскай кавалерыі залпам самапалаў і пісталетаў. Атакі нашай кавалерыі нагадваюць хвалі, якія па чарзе накочваюцца на марскі бераг. Глейкая зямля перашкаджае ўсім. Коні гразнуць і хутка стамляюцца, але бітва працягваецца. Казакі Крычаўскага на левым фланзе нашага войска не вытрымліваюць і пачынаюць адступаць да лесу, дзе спешваюцца. Паспяваюць перазарадзіць зброю і адкрываюць знішчальны агонь па великалітоўскай кавалерыі, якая за імі гналася. Гусарскія шэрагі ламаюцца, харугвы паварочваюць назад. У гэты час у атаку ідзе правае крыло великалітоўскага войска на чале з Вінцэнтам Гасеўскім. Гісторыя паўтараецца. Казакі адступаюць, спешваюцца на ўскрайку леса і адкрываюць агонь у адказ, вымушаючы наступаючых спыніцца. Тым часам на левым крыле гусарскія роты, пагнаўшыся за сотнямі кіеўскага палка, які ў пярэпалаху адступае, агаляюць свой фланг. Крычаўскі кантралюе хаду бітву і кідае на адкрыты фланг новыя сілы. Адначасова запорожцы, якія былі прыціснуты да леса і спешыліся, зноў сядаюць на коней і атакуюць па фронту. Великалітоўскія харугвы адступаюць перад колькаснай перавагай праціўніка. Яшчэ трохі, і адступленне можа ператварыцца ва ўцёкі. Можа, так і адбылося, але спрацоўвае яе вялікасць выпадак. Раніцай гэтага ж дня, калі толькі распачынаецца бітва, конны раз'езд Самуля Камароўскага ў ваколіцах Брагіна злучаецца з раз'ездам Адама Паўловіча. Яны кіруюць у бок Лоева, выконваючы загад Януша Радзівіла, але пра бітву нічога не ведаюць. Рухаюць сабе павольна маршавай коннай калонай, пакуль не даведаюцца ад выпадковых сялянаў, якіх сустрэлі па дарозе, што зусім недалёка ідзе сапраўдная сеча. Чым бліжэй да лагера, тым мацней кананада. Камароўскі і Паўловіч прымаюць адзіна слушнае рашэнне – атакаваць праціўніка з ходу. 2000 вершнікаў спраўна пераходзяць з маршавага парадку ў баявы. Шыхтуюцца 3 эшалонамі ў шахматным парадку. У першую лінію становяцца гусары, у другую драгуны і вершнікі ўзброеныя па-казацку, трэці эшалон з атрадаў чэлядзі і драгунскай харугвы. Шыхтаванне скончана, усё гатова да атакі. Великалітоўскія харугвы з магутнымі крыкамі «Ісус! Марыя!» з усёй моцы уразаецца ў тыл казацкай конніцы. Пачынаецца сапраўднае пабоішча. Казакі Крычаўскага трапляюць у клешчы, іх сякуць шаблямі і палашамі, забіваюць з пісталетаў і мушкетаў. Усё вырашаецца цягам 15 хвілін. Казакі і іх правадыр Крычаўскі не чакалі такога павароту падзеяў. Кідаюцца на ўцёкі, іх шыхты разарваныя напалам. На нашым правым фланзе атаку конніцы агнём з мушкетаў падтрымлівае нямецкая пяхота Тызенгауза. Як напіша потым Януш Радзівіл, левае крыло Крычаўскага знішчылі і пад корань высеклі. Правае крыло казацкага войска здолевае адступіць пад прыкрыццё леса ажно да Дняпра. На адной з вялікіх палянаў з пагоркам Крычаўскі здолевае арганізаваць абарону. Максімум за чвэрць гадзіны акапаўся, абгарадзіўшыся сечаным лесам, аплеценым галлём, акапаўся з трупаў людскіх і конскіх прыкрыццё сабе склаўшы. З-за гэтых заслонаў казакі сустракаюць великалітоўскія харугвы градам куль. Лес і хмызняк дадатковая перашкода для кавалерыі Радзівіла. Пералом у бітве значны, але для Крычаўскага не ўсё скончана. Спадзяецца на дапамогу чарніхаўскага палка Пабадайлы, які зусім недалёка, на другім беразе ракі. Плюс па Брагінскаму тракту вось-вось мусіць падцягнуцца яго казацкі табар з гарматамі. Пераносімся на левы бераг Дняпра. У лагеры Пабадайлы спехам збіраюцца на дапамогу Крычаўскаму. Казацкі палкоўнік дзеліць свае сілы на 2 часткі. Адна палова застаецца ў табары. Ёсць пагроза з боку нямецкіх пяхотнікаў пад камандаваннем Аттенгаузена. Януш Радзівіл прадбачліва пакінуў на захопленым плацдарме левага берага Дняпра
4 пяхотныя роты. Групоўка, якая мусіць дапамагчы Крычэўскаму, даволі баяздольная, каля 2000 казакоў. Узначалююць яе сотнік Антон Марк і кіеўскі шляхціц Гарастай. Месца фарсіравання даволі ўдалае. Ля ўпадзення Вітача ў Дняпро на левым крыле великалітоўскага войска перапраўляюцца на лодках, якія выцягваюць на бераг, і імкліва іх абкопваюць. Робячы ўмацаванне для абароны, пачынаецца зацяты бой. Казакі адбіваюць некалькі штурмаў літоўскай пяхоты, падключаецца артылерыя, а потым дадаецца кавалерыйскі удар на чале з самім Янушам Радзівілам. На гэты раз праціўнік не вытрымлівае націску і ў беспарадку кідаецца назад да Дняпра. Але ж лодак няма, пайшлі на ўмацаванне шанцаў. Запарожцы, спрабуючы ратавацца ў вадзе, плывуць на супрацьлеглы бераг, аднак іх чакае трагічны фінал. Прывяду цытату з успамінаў Януша Радзівіла. Абодва бакі люта біліся, але яны не маглі супрацьстаяць нашым і, сапхнутыя ў раку, не маючы чаўноў, мусілі плыць. Было іх да 3000, так што за галовамі не відаць вады, і гэтыя галовы іхнія бралі на мушку пехацінцы нашыя, якія стаялі на беразе, так што ледзьве 300 іх уратаваліся ад гэтага разгрому. Цешыла вока гэтае відовішча. Столькі плыло і ў той самы час тапілася. Вось такая карціна маслам. Але бітва працягваецца. Тым часам Міхайло Крычэўскі ўсімі сіламі абараняе свой часовы лагер і спадзяецца на дапамогу. Недзе на падыходзе яго абоз, моцны казацкі табар, які ён не стаў чакаць, распачынаючы бітву, а дарма. Так хацелася нанесці нечаканы ўдар. Абоз, у якім вязуць гарматы, рушыць брагінскім трактам пад аховай 1000 пяхоты. Гэта зусім свежыя сілы. Ці дачакаецца казацкі правадыр падмогі? Не. Казацкі табар пераймаецца за 2 кіламетра ад поля бітвы. Рыгор Мірскі на чале моцнай групоўкі з нямецкай пяхоты, татарскіх харугваў і драгунаў, не даючы казакам заняць абарону, атакуе абоз з 3 бакоў пад націскам конніцы пяхотнага палка Тызенгауза, што наступае на запарожцаў шчыльнымі шэрагамі доўгіх і вострых пікаў, якія не могуць перабіць казацкія шаблі. Великалітоўскае войска урываецца ўнутр абоза, выразаючы казацкую пяхоту. Толькі нешматлікім паўстанцам шанцуе схавацца ў лесе. Гэты бой цягнецца не больш за паўгадзіны. Крычэўскі, пачуўшы гукі бою ў раёне, дзе мусіў быць яго табар, спрабуе прабіцца да сваіх. Вядзе казакоў у атаку, аднак трапляе пад моцны агонь мушкетаў, аркебузаў і палявых гармат. Казакі вымушаныя адступіць. Вечар. Пачынаецца апошняя фаза бітвы. Ацалелыя казакі кіеўскага палка, якія бароняцца сярод целаў сваіх таварышаў і трупаў коней, шчыльна сціснуты великалітоўскім войскам. Адзін штурм змяняецца другім, але захапіць лагер не атрымліваецца. Надзвычай зацяты бой спыняе ноч. На загад Януша Радзівіла падпаліваюць некалькі пустых хат і рэштку лодак, каб уначы асвятлялася мясцовасць перад лагерам. На поле былой сечы чуецца жудаснае іржанне параненых коней і перадсмяротныя стогны людзей. На працягу ночы з казацкага лагеру даносяцца гучныя крыкі. Пад раніцу ўсё сціхае. На выведку адпраўлены ротмістр Смольскі са сваімі татарамі. О, цуд! Лагер цалкам пусты. Сярод некалькіх цяжка параненых казакоў знаходзяць Крычэўскага. Няўжо казакі забыліся забраць свайго правадара? А можа, спецыяльна кінулі на ганьбу? Народ не любіць тых, хто прайграе. Міхайлу Крычэўскага калоціць ліхаманка. Ён атрымаў кулю ў галаву, пад вока і ў бок. Дзіва, што яшчэ жывы. Януш Радзівіл загадвае свайму лекару паспрабаваць уратаваць жыццё казацкага палкоўніка. Не атрымліваецца. 3 жніўня Крычэўскі памірае. Галандскі мастак Абрахам ван Вестэрфельд па просьбе Радзівіла робіць пасмяротны партрэт казацкага военачальніка. Дарэчы, Януш Радзівіл, які любіць розныя каштоўныя трафеі, забірае ў сваю калекцыю простую драўляную лыжку і просты нож, якія належалі Крычэўскаму. На працягу наступных дзён хаваюць забітых і памерлых ад ранаў казакоў. Самая распаўсюджаная лічба трупаў жаўнераў праціўніка, пакладзеных у брацкія магілы, 2700. 1000 целаў застаюцца нязнойдзенымі, бо патанулі ў рацэ ці мясцовых балотах. Міхайлу Крычэўскага па асабістаму загаду Януша Радзівіла кладуць у асобную труну. У знак пашаны над свежай магілай ставяць крыж са словамі «Крычэўскі, правадыр збунтаваных казакоў». Страты великалітоўскага войска таксама вялікія. Каля 1700 чалавек. На паўднёвай ускраіне Лоева з'яўляецца 16 вялізных магілаў. Вынікі бітвы. Вялікае княства літоўскае замацоўвае кантроль над Лоевам, але супрацьлеглы бераг Дняпра за казакамі. Нягледзячы на разгром казацкага войска, Хмельніцкі таксама дасягае сваіх мэтаў, хоць і часткова. Палявы гетман Януш Радзівіл не рашаецца перайсці Дняпро і пайсці ў глыб Украіны.
Нягледзячы на падштурхоўванні караля, великалітоўскае войска вяртаецца ў галоўны лагер пад Рэчыцай і цяпер не пагражае войску Хмельніцкага. У дадатак застаецца пад кантролем казацкага палкоўніка Пабадайлы і пераправа праз Дняпро. Запарожцы добра ўчапіліся кіпцюрамі за гэты надзвычай важны кавалак сваёй украінскай зямлі. Не проста будзе выбіць іх адтуль, але пакуль ім няма патрэбы. Праходзіць колькі тыдняў, і паміж каралём Рэчы Паспалітай Янам Казімірам Вазам і Богданам Хмельніцкім пад Зборавам, што ва Ўкраіне, падпісваецца мірная дамова. Ваенныя дзеянні часова прыпыняюцца. Лоюскі трыумф Радзівіла мае вялікі розгалас у Еўропе. На варшаўскім соме польны гетман кладзе пад ногі каралю 50 казацкіх харугваў, узятых пад Лоевам. Занавес, але гэта толькі антракт. Рана выключаць свае маніторы. Працягваем. Незаўважна пролетаюць 2 гады. Ваенныя дзеянні аднаўляюцца. Ліпень 1651 года Януш Радзівіл зноў вымушаны здабываць кантроль над Лоеўскай брамай. У кароткім рэжыме адсочым ход падзей. Ведаю, што стаміліся, але трэба закрыць гэту важную тэму. Лоеўская бітва 2. Па коням! Казацка-сялянская вайна працягваецца. Лета 1651 года. Рэчыца. Гетман польны Януш Радзівіл аб'яўляе збор паспалітага рушэння і рыхтуе сваё войска да паходу супраць казакоў Хмельніцкага. Польны гетман настроены рашуча, але сілы, як і 2 гады таму назад, няроўныя. Пераправы ад Лоева да Бабічаў па Дняпры і па Прыпяці трымаюць запарожскія казакі і іх хаўруснікі, крымскія татары. Па некаторых звестках да 50 000 чалавек расцягнуты ўздоўж рэк. Значная сіла, што робіць Януш Радзівіл? Прымяняе ваенную хітрасць. Якім чынам? Зараз даведаецеся. Радзівіл дасылае сігнал Хмельніцкаму, што гатовы да перамоваў. Сустракае ў Рэчыцы паслоў ад украінскага гетмана, прымае з рук палкоўніка Пабадайлы. Так, таго самага камандзіра чарнігаўскага палка, які 2 гады таму назад не здолеў дапамагчы Міхайлу Крычэўскаму, але ж утрымаў свае пазіцыі на Лоеўскай браме. Да слова, цяпер чарнігаўскі полк узначалівае іншы казацкі палкоўнік з гучным мужчынскім прозвішчам Нябаба. Марцін Нябаба на чале 15-тысячнай групоўкі чарнігаўскага і нежанскага палкоў ахоўвае лоеўскія пераправы цераз Дняпро, каб не дапусціць войскі ВКЛ ва Ўкраіну. Стаўка Нябабы каля вёскі Рэпкі, 24 кіламетры на паўночны ўсход ад Лоева. Размяшчаюцца казакі ў 2 станах, недалёка адзін ад аднаго. Дык вось, Януш Радзівіл прымае з рук Пабадайлы ліст ад Хмельніцкага, у якім той просіць не весці войска ва Ўкраіну, а ў адказ абяцае загадаць сваім казакам назаўжды пакінуць землі ВКЛ. Радзівіл паказальна згаджаецца з гэтай прапановай і на вачах казацкіх паслоў аддае загад Рыгору Мірскаму на чале буйнога атрада 2500 жаўнераў рушыць да Смаленску. Праціўнік супакойваецца, адводзіць асноўныя сілы, пакінуўшы ў сваім лагеры на супрацьлеглым ад Лоева беразе Дняпра толькі невялікі атрад. Мір дык мір, але не для Мірскага, такі каламбур атрымліваецца. Радзівіл свядома падманвае праціўніка. 29 чэрвеня 1651 года. Великалітоўскае войска, 12 800 чалавек імклівым маршам уздоўж Дняпра рушыць у накірунку да Лоеўскай брамы. Частка пяхоты з гарматамі пад камандаваннем Вінцэнта Гасеўскага ідзе рачным шляхам па Дняпру на байдаках пад прыкрыццём гуляй-гарадкоў. Мелі ўжо вопыт такіх дзеянняў роўна 2 гады таму назад. Тым часам Рыгор Мірскі, які быццам бы рушыў на Смаленск, мяняе напрамак. Каля Гомеля патаемна перапраўляецца цераз Сож і нечакана выходзіць у тыл казакам у сутокі Сожа і Дняпра. 6 ліпеня 1651 года. Раніца. Войска Радзівіла падыходзіць да Дняпра. 3 стрэлы з гарматы. Гэта сігнал Рыгору Мірскаму, што можна пачынаць. Кароткі бой цягнецца не больш за гадзіну. Казацкая залога, якая ахоўвала пераправу, захоплена. Летапіс самавіца сцвярджае, што многія казакі былі п'яныя, страцілі пільнасць. Напэўна, дайшла інфармацыя, што Радзівіл дамовіўся з Хмельніцкім аб міры, мо і так. Такое нярэдка бывала. Падчас бою некалькім запарожцам атрымліваецца ўцячы і даскакаць да галоўнага стану Нябабы. Януш Радзівіл тым часам хутка і без праблемаў перапляе сваё войска цераз татарскі брод на левы бераг Дняпра. Нябаба, раз'юшаны такой нахабнасцю і падманам, дзейнічае неаглядна, не здзіўлюся, калі быў пад мухай. Таму эмоцыі перашкодзілі дзейнічаць рацыянальна. Узнімае па коням 15 000 падначальных казакоў і гоніць іх да Лоеўскай брамы. А поўдні гэтага ж дня яго войска трапляе пад флангавую атаку харугваў Радзівіла, які, імаверна, чакаў менавіта такой хады падзеяў. Бітва імклівая.
Сапраўднае пабоішча. Казацкае войска разбіта, спляжана, сплюндравана, высечана ў пень. Амаль уся казацкая старшына забіта, шмат палону. Сам Нябаба падчас бою паранены ў руку, а затым засечаны. Пераможцам дастаецца 20 казацкіх сцягоў. Шлях на Кіеў для войска Януша Радзівіла адкрыты, чым ён неўзабаве і скарыстаецца. Другая Лоеўская бітва 1651 года адкрывае апошні этап казацка-сялянскай вайны. Да слова, ва ўкраінскай гістарыяграфіі гэту падзею нярэдка называюць як бітва пад рэпкамі. Такая вось, даражэнькія мая, опера атрымалася. Дарэчы, над магілай Марціна Нябабы па загаду Януша Радзівіла насыпаюць невялікі курган. Зараз невядома, дзе тое месца пахавання, але было б сімвалічна, каб знаходзілася яно побач з магілай Міхайла Крычэўскага. Такая цана Лоеўскай брамы атрымалася для казацкіх палкоўнікаў Хмельніцкага. Вяртаемся да тэста для эрудытаў. Нагадаю, гучала пытанне. Што зрабілі ў Беларусі ў памяць пра бітву пад Лоевам 1649 года? А. Саткалі габелен. Б. Намалявалі фрэскі ў храме. С. Усталявалі памятны знак у Лоеве. Д. Выбілі памятны медаль. Медаль выбівалі, было такое. Але, па-першае, выбівалі ў гонар перамог Януша Радзівіла падчас кампаніі 1651 года. А па-другое, зрабілі гэты медаль не ў Беларусі. Рукі прыклала Гданьская школа медальернага мастацтва. Пра фрэскі, прысвечаныя першай Лоеўскай бітве і намаляваныя ў царкве, касцёле альбо ў малітоўным доме пратэстантаў, нічога не вядома, таму што не было. Што датычыць памятных знакаў у Беларусі, то яны ёсць, але не ў самім Лоеве. Па-за гарадскімі межамі. Не ведаю, мо і збіраліся нешта ставіць у горадзе, але пакуль няма. Каля 3 кіламетраў на паўднёвы ўсход ад Лоева, у сасновым лесе з правага боку ад былой рэчкі Вітаж, цяпер гэта ручай, захаваліся рэшткі 3 земляных валоў стана войска Вялікага княства Літоўскага. Насыпаныя валы вакол пляцоўкі авальнай формы памерам 160 на 25 метраў. Спецыялісты лічаць, што гэта адзінае палявое фартыфікацыйнае збудаванне 17 стагоддзя ў Еўропе, якое захавалася да нашага часу. Вояк. Месца адзначана валуном з надпісам «Вайсковы стан Вялікага княства Літоўскага, ліпень 1649 года». У верасні 1997 года на ўскрайку гладкага поля каля леса таксама быў усталяваны 4-метровы драўляны шасціканцовы крыж з надпісам. На гэтым месцы 31 ліпеня 1649 года пачалася Лоеўская бітва. Упакой, Господі, душы палеглых у гэтай бітве. У 2016 годзе, дзякуючы лоеўскім краязнаўцам, у раёне ўрочышча Татарскі Брод у эпіцэнтры другога этапа першай бітвы пад Лоевам быў усталяваны вось такі знак. Такім чынам, варыянт С усталявалі памятны знак у Лоеве таксама няправільны. Метадам выключэння застаецца габелен, ён жа шпалера. Зараз распавяду падрабязней. У 1750-е гады на ткацкай мануфактуры Радзівіла ў Карэлішах, цяпер гэта гарадскі пасёлак Гродзенскай вобласці, мясцовымі ткачамі па загаду Міхала Казіміра Радзівіла Рыбанькі для ўслаўлення роду Радзівілаў была выткана серыя з 10 высокамастацкіх шпалераў. У тым ліку узяцце ў палон Міхайла Крычэўскага пад Лоевам 1649 года. Кампазіцыя, насычаная фігурамі і дэталямі, была ўзятая з карціны галандскага мастака Абрагама ван Вестэрфельда і вельмі блізкая да праўдападобнасці выяваў. На ёй адначасова спалучаюцца некалькі сцэн. Прапаную прыгледзецца да іх на дасканалай копіі, зробленай мастаком Юзефам Маршэўскім для калекцыі беларускага гісторыка, археолага і краязнаўцы графа Яўстафа Тышкевіч, які ў той час жыў у Вільні. На гэтым творы лепш разгледзець дробныя дэталі карціны. Паехалі. У далечыні, у правым куце, мусіць быць сілуэт Лоева, як у арыгінале, тут яго, на жаль, не відаць. На заднім плане лагер Радзівіла са шматлікіх намётаў. На ўскрайку лагера шыбеніца з павешаным чалавекам. Імаверна, гэта адзін з захопленых казакоў. Адлюстраваны працэс выканання смяротнага прысуду. Кат па чарзе сячэ галовы пераможаным. У цэнтры кампазіцыі сустрэча гетмана Радзівіла і яго світы з палонным Міхайлам Крычэўскім, які цяжка паранены ляжыць на возе. Гетман з булавай пад сцягам. На пярэднім плане ізноў выява Крычэўскага, гэтым разам босага, у простым сялянскім кажушку з абадранымі нагавіцамі, якога пояць вадой са збана. Магчыма, гэта той самы момант, калі казацкаму правадару прапанавалі, каб яго паспавядалі праваслаўны або каталіцкі святары, а той у адказ прамовіў, што тут і 40 папоў будзе замала, і папрасіў замест гэтага халоднай вады.
Побач з Крычоўскім великалітоўскія жаўнеры нешта вараць на вогнішчы. Не выключаю, што адзін з іх лекар великалітоўскага войска, які атрымаў загад ад Радзівіла аказаць палоннаму максімальна магчымую медыцынскую дапамогу. Вось такі твор мастацтва. Зроблены ў Карэлічах, зроблены ў Беларусі. Да слова, карэліцкія шпалеры габелены ў свой час упрыгожаць парадныя залы Нясвіжскага замка. Многія будуць знішчаны, але нашаму шпалеру пашанцавала. Цяпер ён захоўваецца ў Кракаўскім нацыянальным музеі ў Польшчы. Мо калі і вернецца на радзіму. Такім чынам, правільны адказ А. Саткалі габелен. Што пачытаць? Працы Мікалая Несаўца, беларускага краязнаўцы, даследчыка гісторыі Лоева і Лоеўшчыны. Яго змястоўныя артыкулы, прысвечаныя абодвум лоеўскім бітвам, размешчаны ў другім томе энцыклапедыі Вялікае княства Літоўскае, а таксама ў беларускім гістарычным часопісе нумар 7 за 2006 год і іншых беларускіх выданнях. Уважліва пагартайце, знойдзеце шмат цікавых фактаў. Таксама раю азнаёміцца з навуковымі артыкуламі беларускага гісторыка, кандыдата гістарычных навук Станіслава Чаропкі, якія ён прысвяціў казацка-сялянскай вайне 1648-1651 гадоў, асаблівую ўвагу засяродзіў і на тэме бітву пад Лоевам. Не дзіва, што тэма лоеўскіх бітваў цікавіць і ўкраінскіх гісторыкаў. Прапаную пачытаць працу ўкраінскага даследчыка Ігара Кандраціева. Яго артыкул пад назвай «Бітва пад Лоевам 1649 года. Спроба рэканструкцыі» размешчана на сайце Лоеўскага музею ў раздзеле «Лоеў, думкі, сэнсы, развагі». На ўкраінскай мове. Рэкамендую. Напэўна, найбольш грунтоўна да тэмы Лоеўскай бітвы 1649 года падышоў польскі гісторык Вітальд Бернацкі. Абавязкова пачытайце яго кнігу «Паўстанне Хмяльніцкага. Ваенныя дзеянні ў Літве ў 1648-1649 гадах». Шмат якую інфармацыю пры падрыхтоўцы сённяшняй лекцыі размовы я ўзяў менавіта з гэтай працы. Пачытайце, не пашкадуеце. Асобная падзяка гісторыкам, мастакам, фатографам, усім добрым людзям, чыя працы і творы былі выкарыстаны мною пры падрыхтоўцы гэтага роліка. Дзякуй. Ну вось на сёння і ўсё. Як бачым, па бітвах ролікі атрымліваюцца даволі працяглыя, але ж і тэмы важныя, таму і варта разбіраць іх больш грунтоўна. Наступная лекцыя размова будзе таксама прысвечана бітве, і зноў мы сустрэнемся з Янушам Радзівілам. Бітва пад Шкловам 1654 года. Не прапусціце. А зараз цісніце на званочак, каб YouTube папярэдзіў вас пра наступны ролік. Таксама праверце сваю падпіску. Бывае, што і знікае невядомым чынам. Ну, такія яны, дзіўныя, ютубаўскія алгарытмы. Шчыры дзякую вам за ўвагу. Стаўце падабайкі, пішыце каментарый, дапамагайце гэтаму праекту іншым зручным для вас чынам. Гэта вельмі важна. З вами быў Віталь Чырвінскі, гонар маю. Да хуткай сустрэчы.